Четвертый год Украина стрымлівае ўварванне расійскіх войскаў на сваю тэрыторыю. Сотні беларускіх добраахвотнікаў, паводле паведамлення ў медыях, прынялі ўдзел у абароне суседняй краіны. Але сёння мы распавядзем пра наймітаў, якія ваююць на баку Расіі. Колькі іх? Што імі кіруе? І што яны кажуць па сакрэце пра сваю службу? Журналісты БРЦ запісалі 1,5 десятка тэлефонных інтэрв'ю як з тымі беларусамі, што добраахвотна ўзялі ў рукі зброю, гэтак і з тымі, хто ў апошні момант не наважыліся. Як нам гэта ўдалося, спытаеце вы? Мы атрымалі звесткі беларусаў, якія наведвалі вось гэты пункт вярбоўкі на вайну па вуліцы Яблочкова ў Москве. Мы выкарыстоўвалі легенду аб новых, больш выгодных контрактах. Я хотела поговорить с вами, возможно ли у вас остался интерес к новому предложению контракта на участие в СВО. І нават калі ў суразмоўцаў узнікалі подозрэнні, А как вы меня нашли, допустим? у нас быў аргумент. Ну как я нашла, вы же регистрировались на Яблочково. А, ну да. Скажите, а по выплатам? І пасля таго, як мы называлі суму, До 350 тысяч в месяц. нам распавядалі практычна ўсё. У меня Чечня, первая, вторая. И сейчас. Я еще за прошлое ранение деньги не получил. Я нахожусь на СВО. Да, похоже, зажали боевые. Я был на острове 3 месяца. На человеческие права и мораль, всем наплевать, потому что идет война, а на войне все средства хороши. Гэтае расследаванне мы падрыхтавалі сумесна з украінскім выданнем «Слідства інфо» пры падтрыманні кіберпартызанаў, Кіборг і Белпол. Я Всеволод Шлыкаў, пачынаем. На 2023 год ва Ўкраіне ўскладалі вялікія спадзяванні. Вынікі 22-го шмат у чым былі станоўчымі. Але Крэмль памацнеў, зрабіўшы стаўку на кантрактнікаў. Добраахвотнікаў сталі завабліваць высокімі заробкамі і аднаразовымі выплатамі. У сярэдзіне 2023 года намеснік старшыні Рады бяспекі РФ Дмітрый Медзведзеў казаў пра 134 тысячы кантрактнікаў, нанятых за паўгода ў расійскае войска. Але да канца таго ж года, паводле звестак Мінабароны РФ, іх набралі ўжо ў 4 разы больш – 540 тысячаў. У Маскве добраахвотнікаў записываюць у адзіным пункце прызыву на вайсковую службу. Тем, кто в ближайшие дни собирается посетить пункт отбора на контрактную службу на улице Яблочкова, советуют записаться заранее. Але на контракт у расійскае войска записываются не толькі расейцы. Як паведамілі нашим украінскім калегам са «Слідства інфо», у координацыйным штабе па абыходжанні з ваеннапалоннымі ў 22 годзе ва ўкраінскі палон потрапіў 1% ад агульнай лічбы замежнікаў, што ваююць за Расію. Да ліпеня 25-го гэты паказнік вырас да 49%. Беларусы сярод расійскіх палонных на 4-м месцы па колькасці. Пасля узбекаў, таджыкаў і непальцаў. Нашым калегам са «Слідства інфо» атрымалася паразмаўляць з беларусам Мікалаем Журавлёвым. Той падпісаў кантракт 17 лютага гэтага года ў Твері, а ў канцы красавіка трапіў у палон на тэрыторыі Харкаўскай вобласці. По контракту. Прочитал, что работа по контракту, вот. Получается, что вы считаете себя патриотом, я правильно Да. думаю? Вы тогда патриот Беларуси или России? Все. Двух государств, Беларуси и России. Но ведь это два государства. Ну, только они разные. Отдельно. Россия, Беларусь, Беларусь. А что, по-вашему, отличает эти два государства? В принципе, ничего. Ад украінскай вайсковай выведкі БРЦ атрымаў самыя актуальныя і поўныя звесткі пра колькасць беларусаў, якія падпісалі кантракт з расійскім войскам пасля поўнамаштабнага ўварвання. У спісе 1031 асоба. Першы кантракт падпісаны ў ліпені 22 года, самы свежы 15 ліпеня гэтага года. Паводле складзенага нами графіку, колькасць беларускіх наймітаў рэзка падскочыла ў 23 годзе. Калі год таму было толькі 6 кантрактнікаў, то ў 23 ўжо 235, у 24 517. Сёлета назіраем падзенне. Станам на пачатак ліпеня 157 чалавек. Яшчэ 116 добраахвотнікаў, непазначаная дата падпісання кантрактаў. Амаль палова спісу 498 шэрагоўцы, то бок маюць ніжэйшае вайсковае званне. Прапаршчык у спісе 1, паводле звестак вайсковай выведкі, вядома пра гібель 105 кантрактнікаў. Гэта больш за 10% ад агульнай колькасці. Зніклыя без звестак яшчэ 84. 8%. То бок, з вялікай верагоднасцю ўжо загінуў амаль кожны пяты. Ці ведаюць пра гэта беларускія ўлады? Як атрымалася даведацца БРЦ, яны, прынамсі, актыўна цікавіліся тым, як Расія наймае на вайсковую службу замежнікаў. Мы даведаліся, што ў 23-м годзе адзіны пункт прызыву на вуліцы Яблочкова ў Маскве наведаў намеснік начальніка галоўнага арганізацыйна-мабілізацыйнага ўправлення Генштаба Беларусі Юрый Кузьмін. І гэта выклікала пытанне:
А што рабіў у маскоўскім пункце адбору кантрактнікаў палкоўнік, узнагароджаны Александром Лукашэнкам за ўзорную службу, той, які апошні дзесятак гадоў курыраваў прызыўнікоў тэрміновай службы ў Беларусі. Аб мэтах камандзіроўкі Кузьміна ў Расіі мы распавядзем напрыканцы гэтага відэа. А пакуль давайте пазнаёмімся з тымі нашымі суайчыннікамі, якія дапамагаюць Расіі захопліваць тэрыторыю Украіны. Паводле звестак ГУР, беларускіх намітаў ва ўзброеных сілах Расійскай Федэрацыі больш за 1000. У дадатак да гэтага мы атрымалі спіс грамадзянаў Беларусі з выцеку дадзеных адзінай медычнай інфармацыйна-аналітычнай сістэмы. У ёй сярод іншых утрымаюцца звесткі пра тых, хто наведваў маскоўскі адзіны пункт прызыву з красавіка 23 по пачатак чэрвеня 24. У спісе 71 асоба. Іх умоўна можна падзяліць на шэраг групаў. Першая загінулая. Іх паводле звестак з адкрытых крыніцаў 5. Адзін зніклы без звестак. Адзнакі аб судзімасцях у нашым спісе ў 31 асобы. Сярод іх 21 намет, 3 кантракт гэтакі не падпісалі, 2 плануюць. З 7 звязацца не атрымалася. Адзін са спісу судзімы за забойства, 2 за згвалтаванне. Ці падпісалі кантракт з Артурам Казловым, які адбыў тэрмін за забойства, у нас звестак няма. Такая ж сітуацыя з Александром Бельскім, які збіў з зэдлікам жанчыну, пасля чаго згвалціў яе. А вось ураджэнец Гомельшчыны, 52-гадовы Олег Такмакаў, судзімы за згвалтаванне і крадзеж з рэцыдывам. Адбор на контракт з узброенымі сіламі Расійскай Федэрацыі прайшоў паспяхова, незважаючы на федеральны закон. По указу президента лица, которые, скажем так, находились в местах лишения свободы, они имеют право заключить, но это за исключением тех лиц, которые были осуждены по статьям, связанным с государственной изменой, с терроризмом, киднеппингом, либо же насильственной статьи. Мы поразмаўлялі з Такмакавым. Я нахожусь на службе. Такмакаў распавядае, што вярнуцца дадому не можа, бо апроч беларускага мае расійскае грамадзянства. А згодна з указам Пуціна, кантракт з грамадзянінам РФ дзейнічае да заканчэння перыяду частковай мобилизации. Контракт мой закончился, меня никто не отпускает. Я служу просто уже без контракта. З адзнакай аб судзімасці і Олег Скачкоў-Бачураў, былы работнік папраўчай калоніі. Кантракт з ім падпісалі, на фронт ён не патрапіў, але не праз судзімасць, а паводле стану здароўя. 28 марта меня списали по состоянию здоровья, то, что у меня инфаркт был. Але мужчына все одно хоча на вайну. А вы можете? После... Почему нет? Вы пережили такой стресс все-таки по здоровью? Ну да, есть такое. 2 раза. У Алексея Хлышчева азнака аб судзімасці за хуліганства. Мужчына працаваў на будаўнічых прадпрыемствах, на агароднінай фабрыцы, а 8 гадоў таму пераехаў у Россию. У меня отец русский офицер, я, как говорится, потянулся к своим корням. Пасля ж пачатку паўнамаштабнага ўварвання ён падпісаў контракт. Чтобы не было в дальнейшем такого безобразия, вот этого фашизма, нацизма, играть над мирными жителями. Деньги тоже, конечно, играют немаловажную роль, потому что поначалу всего, конечно, платили неплохо, ну, потом, конечно, все поурезали. Андрей Ягодов, судимый за крадеж и ухиление от призыва, после визита на Яблочково воевать не отважился. Я подписал контракт потом в связи с тем, что мне может грозить уголовная ответственность дома, я расторгу. Ці сапраўды беларусаў караюць за службу паводле кантракту ў расійскім войску? Ёсць артыкул наёмніцтва, але там ёсць шэраг абмежаванняў для прыцягнення да адказнасці па гэтаму артыкулу. Гэта значыць, што гэта служба за грошы у недзяржаўных фарміраваннях і без ухвалення дзяржавы краіны, дзе чалавек знаходзіцца, і у краіне, дзе чалавек не мае ні грамадзянства, ні пастаяннага места жыхарства. І вось калі ўсе гэтай умовы выконваюцца, тады можна яго прыцягваць да адказнасці. Ну, фармальна кажучы, пад гэта падпадае тыя грамадзяне, якія, напрыклад, пойдуць ваяваць у Вагнер. Паводле Кірулюка, на практыцы рызыка пераследу беларусаў за ўдзел у вайне на баку Расіі мінімальная. У гэтую групу мы залічылі былых супрацоўнікаў сілавых ведомстваў Беларусі. У атрыманым спісе іх 9. 6 дакладна падпісалі кантракты. Адзін з іх 61-гадовы Сергей Бурнейка. У 99-м годзе ён быў камандзірам аддзялення военизаванай пажарнай службы управления унутраных справаў Витебскага району. Я всегда за Россию, это раз. Я пробыл на передовой. То есть вы полностью контракт свой годовой закончили, да? Я его закончил 1,5 года назад. Бурнейка даслаў копію гэтага дакументу. З яго робіцца зразумелым, чаму многія беларусы атрымліваюць расійскае грамадзянства перад падпісаннем кантракту.
У адрозненні ад замежніка расійскі найміт атрымлівае вайсковую іпатэку, бясплатную медыцыну, страхаванне. Але звольніцца вельмі складана. У бурнікі атрымалася праз узрост. Тому вони спеціально їм дають спрощене громадянство. Тобто це механізм заманювання людей і, звичайно, вони їх трошки обманюють в цьому сенсі, це очевидно. Яшчэ адзін з умоўнай групы сілавікі Максім Серыкаў, былы інспектор дорожна-патрульнай службы ў Беларусі. Серыкаў таксама атрымаў расійскі пашпарт і цяпер наракае, што не можа звольніцца пасля заканчэння контракту, а яшчэ на дыскрымінацыю. Понимаете, ситуация в том, что когда удобно, то я белорус, то есть удобно звонить, высылать и так далее. А когда уволить, допустим, по окончанию контракта, ну, ты же россиянин, давай побегай. И это, конечно, вас лишает определенных, которые вам принадлежат, льгот и так далее. Чтобы вы понимали, я человек, ну, как минимум денег, чтобы вы понимали, я сейчас стою на сержантской должности, получаю сержантскую зарплату и так далее, так далее, так далее. Александру Матвієнку 54. Гэта былы вайсковец часткі 522-80. Ён вырашыў не сидзець на пенсии ў Беларусі, а пайсці на вайну. Зноў. У меня Чечня, первая, вторая. И сейчас. Контракт Матвієнкі скончыўся ў снежні 24 года, але як і Серыкаў, ён воюе далей. То есть у вас еще контракт не закончен, предыдущий? Ну, вы знаете, что по закону он и не закончится. Але апынулася, што складана звольніцца са службы і тым беларусам, якія маюць пашпарт толькі адной краіны. Мы пастасаваліся з Петром Жабецкім. Той распавёў, што з'яўляецца грамадзянінам толькі Беларусі. Падпісаў кантракт 1 чэрвеня 24-го на год, але ўжо 3 месяцы не можа звольніцца, як і грамадзяне іншых краінаў, якія не атрымалі расійскія пашпарты. Контракт закончился в мае, но я еще не уволился из-за того, что я офицер и увольняюсь по категории D. У меня уже все, решение ОК, справка о болезни, все есть, но еще пока что не уволился. Некоторые личности тут хоть бы даже и не были гражданами Беларуси, у них категория D, а увольнять не увольняют. И фиг знает, сколько времени они сидят уже. То есть они без российского паспорта и сидят? Ну да, есть такие личности. Я имею в виду даже не белорусы, а другие гражданства. Ну там Казахстан и все в этом духе разные. Гэта найбольшая група. Людзі, што зараблялі на жыццё фізічнаю працай. 52 чалавекі са спісу да таго, як прыйшлі на Яблачкова, працавалі ў розных галінах, не звязаных з вайсковай справай. У будаўніцтве, кіроўцамі, у калгасе і гэтак далей. Человеческие права и мораль, всем наплевать, потому что идет война, а на войне все средства хороши. Гэта былі разважанні 31гадовага Фёдора Галамбы, былога работніка клімавіцкага хлебакамбінату. Паводле звестак кіберпартызанаў, ён сірата, родам з Магілёўскай вобласці. 18 гадоў пайшоў працаваць на хлебакамбінат. У 16 годзе на старонцы Галамбы ў аднакласніках з'явіліся ягоныя здымкі са зброяй і сцягам так званай ДНР. Галамба кажа, што захрас на вайне. Яго мобилизовали. У меня с прошлой военной частью у меня есть проблемы, потому что мою предыдущую воинскую часть расформировали, вот, а у меня контракт к этому времени уже заканчивался, и они меня вместо того, чтобы уволить, они меня мобилизировали. Из-за того, что вас мобилизировали? Да, мобилизировали меня в Донецке. Уже идет следствие, но... Как говорит адвокат, я на то время не являлся гражданином Российской Федерации. Паводле праваабаронцы Владимира Яворскага, адзін з варыянтаў для беларусаў, якія жадаюць вырвацца з расійскага войска, гэта самавольнае пакіданне часткі, скарочана СПЧ. Я думаю, що вони будуть намагатися займатися дезертирством. У таких людей, в принципі, складна історія. Їм нема куди тікати, тому що їх в ЄС не приймуть. Вони там ніхто, а в інші країни, якщо це країни, які дружні до Росії і Білорусі, то їх відповідно видадуть. Фёдор Галамба яшчэ не вырашыў, ці гатовы ён падпісваць новы кантракт, калі, канечне, атрымаецца разабрацца з незаконнай, на ягоную думку, мобілізацыяй. Кантрактнікі, у адрозненні ад мабілізаваных без кантракту, атрымліваюць яшчэ і аднаразовыя выплаты. Давайте вернемся до аномалии нашего спису з Яблочкова, до полковника Генштаба Беларуси Юрия Миколаевича Кузьмина. Але перед тем, як прослухаць размову з ім, нагадаю, калі вам падабаецца тое, чым мы тут займаемся, падтрымаць БРЦ можна на Патреоне по спасылцы на экране. Вертаемся до Юрия Миколаевича. Я сам большой чиновник, начальник военный, так между нами говоря, просто не называю свою должность. Вот. Был в составе делегации тогда, значит, это была
Годика, наверное, 2 тому назад мы были на этом пункте отбора, да, на Яблочко, по-моему, да. Мы были там с экскурсией, ознакомления нам показывали, мы у вас принимали опыт белорусы вот по этим вопросам, по порядку заключения контрактов, привлечения иностранных граждан, да. Кузьмін каже, што ў Беларусі плануюць стварыць падобную на расійскую сістэму набору. У нас сейчас командир набирает, вы понимаете, да? А мы хотим независимо. Это перспектива. То есть мы у вас этот опыт увидели. В стране как бы востребована вот служба по контракту сейчас. То есть... У нас сейчас очень сильно это востребовано. То есть, если парню исполнилось 18 лет, он выбирает, или он идет на срочку, или идет на контракт. Представляете, как мы здесь сделали сейчас? Абапіраючыся на інфармацыю з адкрытых крыніцаў, мы падлічылі. У канцы мінулага года у Беларусі служыла не менш за 44 тысячы кантрактнікаў. З гэтай лічбы каля 4 тысячаў жанчыны. Да пачатку мілітарызацыі ў 21 годзе кантрактнікаў было каля 27 тысячаў. Асноўны рост колькасці 1,5 разы прыйшоўся на 23 год. Будаваць жа кантрактнае войска паводле досведу Вагнера загадаў верхоўны галоўнакамандуючы у мінулы восеньскі прызыў. Считайте, почти у нас проходит службу по контракту, на должностях солдат-сержантов, почти 36% молодых людей. Тэрмін службы па кантракце 2 гады. У адрозненне ад тэрміновай службы кантрактнікі могуць выконваць задачы падвышанай складанасці, уключаючы ўдзел у рэальных баявых дзеяннях за межамі краіны. Перад тым, як падсумаваць, падзелімся статыстыкай, атрыманай ад украінскага каардынацыйнага штабу па абыходжанні з ваеннапалоннымі. Згодна з адказам на запыт, колькасць падпісаных кантрактаў з замежнікамі ў Расіі расце з кожным годам. Калі ў 2022 іх было 51, то ў 2023 ўжо 4670. У 2024 трохі болей за 6 тысячаў. 6162 замежніка падпісалі кантракт на працягу 6 месяцаў гэтага года. А цяпер вынік. Беларусы, якія падпісалі кантракт з узброенымі сіламі Расіі і атрымалі расійскія пашпарты, падобна будуць служыць да завяршэння гэтак званай СВА, ну або да інваліднасці, палону ці смерці. Расія лічыць іх выключна сваімі грамадзянамі, а ўлады Беларусі падобна заплюшваюць на гэта вочы. Пасля 7 ліпеня гэтага года, згодна з новым законам Расійскай Федэрацыі, да перамогі будуць ваяваць і найміты замежнікі. Раней двум суразмоўцам з нашага спісу, якія маюць выключна беларускае грамадзянства, атрымалася звольніцца ў сувязі са сканчэннем кантракту. Але ёсць выпадкі, калі звольніцца складана і тым, хто расійскага грамадзянства наогул не атрымліваў. Кантракт скончыўся, а яны да гэтай пары ваююць. Тым часам беларускі генштаб пераймае ў Крамля досвед цэнтралізаванага прыёму кантрактнікаў і вербавання замежнікаў у войска. Навошта ў беларускім войску кантрактнікі-замежнікі? Напішыце сваё меркаванне ў каментарах. Дзякуй, што дагледзелі гэтае відэа да канца. Калі хочаце даведацца пра іншыя злоўжыванні ўлады, падпісвайцеся на наш канал. Але вядома, толькі калі гэта для вас абсалютна бяспечна. Ну а нашых патронаў запрашаем абмеркаваць гэтае і наступнае расследаванне з яго аўтарамі на стріме. Ну і паразмаўляць на цікавыя вам тэмы, звязаныя з нашай дзейнасцю. Да пабачэння!